Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божей, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Кто нас грешных уратує, хто горотних пошкодує, Твоє серце добротливо, усім людям літостиво. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Иисус, до Тебе вздыхаем, к Твоему сердцу припадаем. Там надейный порятунок, наша радость и мацунок. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Потягни нас за собою, как крыш несли мы с Тобою, как по небу мы тужили и Тебе верно служили. Нас не покидай, не покидай, Иисус, нас не покидай. Будь же вечно, Иисус, с нами, грей нас сердца промянями. Вибачай нам нашу слабость, подари небесную радость. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божей, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Во имя Отца и Сына и Духа Святого, Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Задумы сердца ягонага з пакалення ў пакаленне, каб уратаваць ад смерці душы і жывіць іх у час голаду.
І, брати і сестри, словом гэтым тыфона распачынаем сённяшнюю святую мшу, першую пятніцу месяца, калі даем пашану найсвяцейшаму сэрцу Езуса Хрыста. Сэрца Езуса Хрыста – гэта сімвал Яго любові, Яго міласэрнасці да нас. Сёння мы дзякуем Езусу Хрысту за тое, што аддаў сваё жыццё на крыжы, каб нас выбавіць, абмыў нас, нашыя душы з нашых грахоў сваёй найдаражэйшай крывёю. І таксама хочам перапрашаць Бога за грахі нашы, за грахі усяго свету, за ўсе знявагі сэрца Езуса. Падчас гэтай святой мшы будзем моліцца ў наступных інтэнцыях. Адзінца святароў моліцца ў інтэнцыі святой памяці Станіславы Коўзан, 3-ю гадавіну пасля яе смерці. Другі святар моліцца за памерлых сямі Дашынскіх, за Казіміра ў 6-й месяц па смерці, за Станіславу ў 27-ю гадавіну пасля смерці. Просім для памерлых аб радасці вечнага жыцця ў нябесным валадарстве. Цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне, да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, одари нас усімі цнотами серця Твоего Сына і запали Його найлюбов'ю, каб мы стали подобными до Яго и отрымали удел у вечным откуплении праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан Бог. Кричи на усю моць, не стрымлівайся, падымі голос свой, быццам рог, і раскажы народу майму пра іхнія злачынствы і дому Якуба, пра яго грахі. З дня ў дзень яны шукаюць мяне і прагнуць пазнаць шляхі мае, быццам народ, які паступае справядліва і не пакідае законаў свайго Бога. Яны пытаюцца у мяне наконт справядлівых судоў і хочуць наблізіцца да Бога. Яны кажуць, чаму пасцілі мы, а ты не заўважыў? Чаму утаймоўвалі мы нашыя душы, а ты не ведаў? Вось у дзень посту вашага вы задавольваеце свае жаданні і прыгнятайце ўсіх работнікаў вашых. Вось посціце вы дзеля спрэчак і сварак і б'еце грэшным кулаком. Не пасціце так, як сёння, каб быў чутны ваш голас на вышынях. Хіба такі я выбраў пост, калі чалавек утаймоўвае душу сваю, дзень, калі згінае галаву сваю, як шарот, і ляжыць на мешкаванне ды папеле. Ці ж гэта назавеш постам і днём, прыемным для Пана? Ці ж не такі ёсць пост, які я выбраў? Разарваць кайданы беззаконня, развязаць путы ярма, адпусціць на свабоду прыгнечаных і разбіць усялякае ярмо. Ці ж гэта не тое, каб дзяліцца з голодным хлебам сваім, пускаць у дом бедных вандроўнікаў? Калі ўбачыш голага, каб апрануць яго і ад роднага свайго не хавацца, тады зазяе, як золак, святло тваё, і хутка з'явіцца тваё аздараўленне. Справядлівасць твая пойдзе перад табою, а слава Пана будзе суправаджаць цябе.
Тады будзеш клікаць, і пан выслухае, папросіш дапамогі, і ён адкажа: «Вось я». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Серцем покорним ти не погарчаєш. Серцем покорним ти не погарчаєш. Змилуйся надо мною, Божа, у великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое. Обмый целком меня от провинов моих, и очисти меня от греху моего. Серцем покорним ти не погарчаєш. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тобі одному я зграшив, і зло учинив перед Твоїми очима. Серцем покорним ти не погарчаєш. Бо ти не прагнеш ахвяри, усі спалення хоть би дав я тобі не сподобається. Ахвяра для Бога дух покорний, серцем зламаним і покорним ти, Божа, не погарчаєш. Серцем покорним ти не погарчаєш. Хвала Тобі, слава Божая. Хвала Тобі, слава Божає. Шукайте добра, не зла, каб жили ви, і тоді Пан буде з вами. Хвала Тобі, слава Божає. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час вучні Яна прийшли до Єзуса і сказали: «Чому ми, фарисеї, постим шмат, а твої вучні не постять?» А Єзус адказав їм: «Ці можуть бути у жалобі гості вяселля, пакуль з імі малады. Але прийдуть дні, калі буде забраны ад іх малады, і тады будуть пасціць». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Паўстанем. Удзячныя Христу за безмежную любоў да нас, з даверам узнясём да Яго нашыя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб моцаю Божай любові яднаў людзей, вёў і ўсіх дадому Айца. Цябе просім. Молімся за святого Айца, каб Божае сэрца было для яго крыніцаю спакою і моцы у кіраванні Христовым касцёлам на зямлі. Цябе просім. Молімся за сем'і, якія прысвяцілі сябе найсвяцейшаму сэрцу Езуса, каб праз сваё паяднанне яны сталі сапраўдным прыкладам хрысціянскага жыцця.
Цябе просім. Молімся за пажылых людзей, каб яны заўсёды адчувалі прысутнасць Хрыста ў сваім жыцці і былі ўмацаваныя надзеі на вечнае жыццё. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Станіславу Коўзан, 3-ю гадавіну пасля яе смерці. Таксама памерлых сямі Дашынскіх, Казіміраў 6-й месяц па смерці і Станіславу 27-ю гадавіну пасля смерці. Каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за яго любоў да кожнага чалавека. Цябе просім. Пане Езу Хрысте, які любоў учыніў найбольшай запаведдзю, выслухай маліты Твайго касцёла і учыні, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові, кі жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Амен. О, кроў святая, о, кроў откупення, напой жыццёвы з неба нам пасланы, ласкі крыніца, оцена збаўлення, ты правінаў лечыш раны. Ласкі крыніца, оцена збаўлення, ты правінаў лечыш раны. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай І Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Боже, милосердный Ойче, у своей безмежной любови и добрыни Ты спасла нам Твоего одинородного Сына. Дай, каб мы поеднаныя з Ім, могли принести Тебе належную ахвяру праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим У гору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, Ён узвышаны на крыжы у сваёй бясконцай любові, ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакрамэнты касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всім свете, удосконали его в любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Владимиром и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто Твої ласці дійшов з гэтага свету, і дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами, со святым Михалом Арханёлом и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и в Христе, Табе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе
змилуйся над нами. Баранку Божий, який Береш на себе грехи свету, а дари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты войшов до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, вучив ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів одрам, каб откупить провины. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти воскрес на третій день, каб очинить нам небо. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у
Помолимся. Ойче ласкавый, мы приняли сакрамент Твоей любови, покорно Тебе просим, как мы на земле были подобны до Христа, и стали удельниками Его на хвалы в небе, яки живи и владарить на веки вечные. Дякую всім за супольну молитву. Тепер після благословення буде виставлено святейшого сакраменту. Помолимося літанії до серця Пана Єсуса. А після набоженства буде розпочнеться набоженство крижового шляху, на яке всіх сердечно запрошуємо. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Тривайте у супокої Христовим. Дякуем Пану Богу. О найсвятейшая Остия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison. Христе лейсон, Kyrie лейсон, Chryste, paczuj nas. Христе выслухай нас. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca, Jedyny Boże, serce Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, serce Jezusa w łonie Dziewy Maci, Duchem Świętym stworzone, serce Jezusa ze Słowem Bożym istotno zjednane, serce Jezusa bezmierznej wieliczy, serce Jezusa świętynia Boga, serce Jezusa sialiba Najwyższego, serce Jezusa domie Bożej brama nieba, serce Jezusa pełniejsze w ogniszcza miłości, serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnice, serce Jezusa dobroni i lubowi pełnej, serce Jezusa усіх цнотов глибиня бездонная, серце Jezusa усілякої хвали найдостойнішої, serce Jezusa władary zjednania всіх серців, serce Jezusa, w jakim usia skarby mądrości i umielości, serce Jezusa, w jakim usia pełnota bóstwa, serce Jezusa upodobania Ojca Niebiesnego, serce Jezusa z pełnoty, jakiego my się otrzymali, serce Jezusa praga od wiecznych wyszyniał, serce Jezusa cierpliwej, wielkiej miłosierności, serce Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwiertaється, serce Jezusa granica życia i świętości, serce Jezusa umiłosierdzenie za grzechy nasze, serce Jezusa napełnione zniewagami, serce Jezusa zloczyństwami naszymi zmuczone, serce Jezusa posłuchmiane aż do śmierci, serce Jezusa dzidej probitaje, serce Jezusa granica wszelakого sucieszenia, serce Jezusa życie i woskreszenie nasze, serce Jezusa supokoi i pojednanie nasze, serce Jezusa żywa jak wiara za grzechy nasze,
Серця Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Серця Єзуса, надія тих, хто в Тебе помирає. Серця Єзуса, радость усіх святих. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam, Panie. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Jezu, cichy i pokorny sercem, uczyni serce nasze do Twojego podobnymi. Молимся. Всемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Свого, на хвалу і віру, яку Він складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. О Єзу, наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоєго алтаря. Ми Твоя власність і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, як ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхудшей вернулись яны ў бацькоўскі дом і не згінули ад нястачы і голаду. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло да нас збаўленне, яму хвала і пашана навекі. Amen. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославленне і хвала, і Айцу і Сыну разом, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Amen. Молимся. Пане Боже, дай нам годно прославлять укрытого в найсвятейшем сакраменте Твоего Сына, який быў забіты за нас, як ягня, каб мы могли оглядать Его в вечной хвале, який живе и владарить на веки вечные. Amen. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала.
przez krew Twą i znoje. Przepuść, ach, przepuść wszystkie duchy moje. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Браты и сестры, укрыжованы Христу, згаршение и глупство для неверующих людей, а для нас знак мудрости, силы и любови Бога. Знову проходячи гэты шлях на Голготу, ми почуємо голос Єзуса, який каже нам: «Хто не несе крижа свого і не йде за мною, не може бути моїм учнем». Боже, Ти дав людям приклад покори і терпливості у Єзусі Христі, нашим браті і Откупителю, який помер на крижі за нас. Дозволь нам прийняти плен Його муки і поділити з Ним хвалу Його у воскресенье, ки живеш і володариш на віки вічні. Який за нас терпів од ранов, Єзу Христе, змилуйся над нами. Stacja pierwsza. Pan Jezus osądzony na śmierć. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, bo przez krzyż i muku swoją świat odkupił Ty. Niech umrze Jezus, wołasz wraz z Żydami, a On Ci na to, bolejąc goręcej, umrę odpowie, lecz już nie grzesz więcej. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, ach, przepuść. Пилат ведал, что может осудить на смерть и признать безвинным Христа, який стоял перед им. И он не ведал, что, осуждая на смерть Бога человека, не ведал, что его присуд назаўсёды застанется в истории человечества символом несправедливого суда. Ці ведае человек, який судить несправедливо, наколькі великое зло он чинить. Пане Езу, несправедливо осудженный человеком, научи нас любить, а не осуждать. Який за нас дранов, Єсу Христе, змилуйся над нами. Jezu mój miły, owosień już zbliża, chwila Twej śmierci, gorzkiej śmierci krzyża. Bierzesz krzyż na sień, z weselem pociechy, że idziesz umrzeć już za moje grzechy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Przepuść.
odpuść wszystkie grzechy moje. Stacja druga. Jezus приймає криш. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, бо праз криш и муку свою свет откупил Ты. Jezu Chryste, Ty bierzesz na swoje plecze krzyż. Гэты знак часто застаецца незаўважаным. Не так проста зразумець яго таямніцу. Таямніцу адносінаў Бога і чалавека, любові і нянавісці, віны і прабачэння. І ў гэтай драме я не глядач. Я павінен перажыць яе. Твой крыж, Пане, павінен стаць маім крыжам, які застанецца для мяне таямніцай і адначасова вялікім дарам. Навучы нас, Пане, бачыць і прымаць крыж, нават калі мы не разумеем да канца яго значэння. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Jezu Chryste, zmiłuj нами. Услышьте, скалы, лзы мое и енки, же ото Иисус пада з моей рęki pod ciężkim krzyżem na zbyt ostrej drodze, którą grzechami najeżyłem srodze. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem przepuść. Przepuść wszystkie grzechy moje. Stacja trzecia. Pan Jezus pada pierwszy raz. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste, bo prаз крыж и муку свою свет откупил Ты. Твой крыж был настолько тяжким, что Ты не мог больше нести его. И в нашем житті часто тяжкости идут одна за другой. И я падаю, тому что вельми слабы. Але моя слабость может стать силой, bo Syn Boży stał człowiekiem i wziął na siebie wszystkie słabości ludzi. Пережил внутреннее спустошение, как человек мог подниматься и духовно отраджаться. Panie Jezu, у хвилины бездопоможности открой наши очи, как мы убачили Твою допомогу. Ty za nas cierpiał od ranał, Jezu Chryste, zmiłuj się. Amin. Matko bolesna, ileż przecierpiała, gdy na śmierć Syna swego pożegnała. Prowadź mnie, Matko, pod krzyż Jezusowy, bym wolen Bożą pełnić był gotowy. O dobry
przepuść wszystkie grzechy. Четвертое. Пан Єсус устракає свою маті. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе, бо проскриш і муку свою света откупив Ти. На шляху цярпенняў Христос устракае сваю маці. Адбылася сапраўдная сустрэча. Два чалавекі зразумелі адно аднаго, ахвяравалі сябе адно аднаму без рэшты. Мы часцей праходзім міма, чым заўважаем адзін аднаго. А сустрэча з блізкім чалавекам вельмі неабходна ў цяжкую хвіліну, таму што цярпець у адзіноце – гэта падвойнае цярпенне. Маці балесная, навучы нас выходзіць насустрач тым, хто пакутуе. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змілуйся над nami. Szczęsny Szymonie, wezwan do pomocy w dźwiganiu krzyża, Panu wszelkiej mocy. Gdybyś Ty nie chciał, oto me ramiona ulżą ciężaru, pod którym już konam. Przez krew Twą i znojem przepuść, ach przepuść Wszystkie grzechy moje. Stacja 5. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Гэта так дзіўна, што Богу патрэбен чалавек. Бог так давярае чалавеку, што заўсёды пакідае для яго месца, згаджаецца прыняць дапамогу ад яго, нават калі ён не гатовы аказаць яе добраахвотна, а дапамагае з прымусу. Гэта значыць, няма нічога непатрэбнага ў маім жыцці. І кожнае цярпенне, кожнае выпрабаванне мае сваё значэнне. Дзякуем Табе, Пане, што Ты давяраеш нам. Навучы нас дапамагаць Табе ў справе збаўлення ўсіх людзей. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змілуйся над nami. O śliczna twarzy, wola Weronika, gdzież Twoja piękność, gdzież Twa jasność znika. Całyś, o Jezu, zraniony, pobladły, przez kogóż na cień takie razy spadł.
przepuść wszystkie moje. Stacja 6. Weronika wycieraje twar Jezusa. Кланяемся Тебе, Пане Jezu Chryste, popras krzyż i muku swoją, świat odkupił Ty. У маўчанні Вераніка падышла і выцерла твар таго, каго вялі на смерць. Дзякуючы ёй, прысутныя змаглі ўбачыць знявечаны катаваннямі твар незвычайнага асуджанага. Як цяжка бывае ўбачыць сапраўдны твар чалавека, а не маску, надетую ім самім, ці не ярлык, павешаны іншымі. Пане Jezu, дапамажы нам адкрываць дабро і прыгажосць у іншых людзях. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ciężarem grzechów naszych przywalony pada raz drugi Jezus przemęczony. O, przestań, już na koniec grzeszyć. Kto mu chcesz ulżyć? Kto chcesz go pocieszyć? O, dobry Jezu, przez i Przepuść, ach, przepuść wszystkie grzechy. Stacja 7. Pan Jezus падає другий раз. Тебе, Пане Jezu Chryste, bo prаз krzyż i muku swoją świata odkupił Ty. Na Twoim szляху, Panie, паўтараецца зноў падзенне. Быццам бы аднаго было замала, каб даць нам зразумець, што Ты хацеў застацца назаўсёды з намі. У нашым жыцці так шмат падзенняў, якія паўтараюцца. А тое, што паўтараецца, засмучае нас, напаўняе агідай і расчараваннем. Пане, дай нам сілы пачаць усё спачатку, калі нас ахоплівае роспач з прычыны частых падзенняў. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od ranał, Jezu Chryste, zmiłuj nami. Ty za nas cierpiał od ranał, Jezu Chryste. Zmiłuj się nad nami, niewiasty tkliwe, jakiej żeście chwały, żeście łez waszych do krwi przymieszały. Onej najdroższej, którą swej
скрыть наши злости. О, Dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, jak przepuść wszystkie. Stacja 8. Pan Jezus uciesza jeruzalemskich żanczyn. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Świat odkupił Ty. Na Twoim krzyżowym szляху, Panie, było szmat różnych sustrecz. Ty susтрелся i tak samo со zwyczajnym, człowieczym spoczuwaniem, что выражало się w сльозах. Ty zauważył гэтыя сльозы, bo nawet u cierpieni Ty zastawał się takim же czulym i zаўсёды zauważał innych ludzi. Nas oślepляє боль, zamykaje nas u samych sobie i nie daje możliwości poglądać nawokół. Panie, nie dozwól, kab u cierpieniach my byli nieudziaczni tym, kto nam spoczuwaje. Ty za nas cierpił od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, tłuszczo zuchwala, czemuż tak złośliwie na dobro moje i nielitościwie ciągle sień miotasz, gdy już jak bez duszy upadł raz trzeci wśród ciężkiej katuszy. O, Dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, jak przepuść. Stacja 9. Pan Jezus pada trzeci raz. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, popras krzyż i muku swoją świat odkupił Ty. Усё обрушило się. Spokój, atrymany z wielkiej ciężkością, unutrana harmonia, sens życia, odczuwanie bliskości Boga. Zastała się ciemra. Все замерло. I nie ma nawet sił na samy prosty ruch. Ty tak samo пережил гэта, ale w jeszcze большej stopni. Ciężar, jaki niesiesz u góru, wyczerpał się Twoje siły, przymusił Ciebie padać, ale Ty все равно устał i poszedł dalej. A znaczyć namagania mają sens. Może jeszcze nie все stracone. Może все stanie na swoje miejsce. Panie, daj nam światło nadziei, kali u nas nie ma sił iść dalej i kali nas okrużaje ciemra. Niechaj Twoja любов переможет нашу слабость. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste. zmiłuj się nad nami, anioły nieba, wy skrzydły waszymi okrycie
Jezu, przez krew Twą i znoje, przepuść, jak przepuść wszystkie grzechy. Stacja 10. Z Jezusa zdzierająca dziennie. Кланяемся Тебе, Пане Jezu Chryste. Муку свою света откупил Ты. Прийшла Твоя година. Ты вызволяешься нават от своей вопратки. Застаўся толькі крыж, прылада адкуплення чалавека. І толькі ён зараз мае значэнне. Дай нам, Хрысте, быць свабоднымі, калі прыйдзе нашая гадзіна. Спашлі нам ласку, каб вызваліцца ад усяго непатрэбнага, ад усяго, што знявольвае нас. Няхай застанецца толькі тое, што не будзе аддзяляць нас ад Цябе. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. O Jezu dobry, przebity gwoździami, już konający, zmiłuj się nad nami. O, daj mi, Jezu, na krzyżu rozpięty, bym pod Twym krzyżem umarł żalem zdjęty. O, dobry Jezu, krzyżstw Twą i znoje, przepuść, jak przepuść wszystkie grzechy. Stacja 11. Ukrzyżowanie Pana Jezusa. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Ты донес свой крыж до вяршыні. Цяпер ролі змяняюцца. Цяпер крыж панясе Цябе. І Ты згаджаешся на гэта. У маім жыцці таксама настане момант, калі цяжар, які я нясу, дасягне такіх памераў, што нам з ім прыйдзецца памяняцца ролямі, каб я мог падняцца на вяршыню. Дапамажы нам, Пане, перамагчы ўнутраны бунт і страх перад пераменамі, якія нясе з сабою жыццё. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste. zmiłuj się nad nami. Słońce ściemniało, patrz i ziemia cała na śmierć Jezusa boleścią zadrżała. A Ty, grzeszniku, nie miałbyś zajęczyć, gdy za Cię Bóg Twój dał się tak umęczyć. O, dobry Jezu
Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść wszystkie grzechy moje. Stacja 12. Pan Jezus pomieraje na krzyży. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Ciebie обступила темра, а лишь Ты світло. А Отец покинул Тебе, а лишь Ты, Его милованный Сын. Такой была Твоя ахвяра, дякуючи якой Ти навіки будеш світлом для людей. Будеш тим, дякуючи кому Отец прийме синов чоловічих у свой небесный дом. Нехай щоденне примирення з Тобою і з людьми, що знаходяться вокруг нас, подрихтує нас до зустрічі з Отцом. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Z jaką boleścią i jakimi łzami płacząc Jezusa plakałaś nad nami. O Matko droga, jam go tak ugodził, a on mnie jednak z Bogiem mym pogodził. O Dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść wszystkie grzechy moje. Stacja 13. Ciało Jezusa zdejmują z krzyża. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Wygląd pokutał przyczynia cierpienie. Wygląd ciała znieweczonego śmiercią może podzielniczyć żachliwa. Ніхто не зберог Ciebie, Найсвятейшая Маці, ад гэтага. Гэта быў Твой адзіны Сын, якога Ты любіла больш за ўсё. Споўніліся словы «Твою душу праб'е меч». Ты поверила Богу до конца і змагла выстаяць, убачыць сэнс нават у смерці свайго Сына. Дапамажы нам, Пане, зразумець, што смерць вядзе да новага жыцця. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste. zmiłuj się nad nami, u Twego grobu, o Jezu mój miły, stać będę płacząc, póki starczą siły. A gdy już przyjdzie żywota dokonać, u grobu Twego daj z miłości skonać. O dobry
Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, jak przepuść wszystkie grzechy moje. Stacja 14. Pana Jezusa kладуть у гробницу. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Кожная могила хавае ў сабе вялізную таямніцу чалавека. Увесь яго боль, яго штодзённае змаганне, поўнае перамог і паражэнняў, яго тугу па шчасці, па пераменам. Каб журботная таямніца пахавання чалавека перамянілася ў таямніцу надзеі, патрэбна было Тваё пахаванне, праз якое чалавек паяднаўся з Богам. Будь праслаўлены, Хрысте, за сваё жыццё і крыжовую ахвяру, за смерць і ўваскрасенне, за ўсё, што Ты зрабіў для людзей, каб, атрымаўшы назаўсёды сваё месца ў нябеснай айчыне, яны ўбачылі здзяйсненне сваіх мараў. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел ад рана. Jezu Chryste, zmiłuj Над нами. Ты за нас терпел ад рана. Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. Мы прайшлі крыжовы шлях, які прынёс нам збаўленне. У пакоры звернемся да бясконцай міласэрнасці Айца, каб ласка Езуса збаўцы, які памёр і ўваскрос, вызваліла і аднавіла свет. Молімся. Всемагутны вечны Божа, Ты даў нам свайго адзінароднага Сына, які памёр за нас на крыжы, каб усе мы, пакліканыя памерці разам з ім, маглі з ім адрадзіцца да жыцця. Дазволь нам увайсці ў хвалу васкрасення, у якой Ён жыве і валадарыць з Табою, у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. За ўдзел у набажэнстве крыжовага шляху можна атрымаць поўны адпуск, хто знаходзіцца ў стане асвячанай ласкі, прыняў святую камунію, таму падумаем, за каго можам ахвяраваць гэтую Божую ласку, гэты адпуст і памолімся ў інтэнцыях святога Айца. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź wладарstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jakie my odpuszczamy winowatym naszym, i nie uwodź nas u spakusu, ale zbaw nas od złego. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, теперь и заусёды, и на веки вечные. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас. Примите Божие благословение. Пан с вами. i z duchem Twoim. Niechaj благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen.
Idźcie w upokoi Chrysta. Дякуєм Пану Богу. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament,
prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać.